Што кажа Коля Лукашенко? Каго папярэджвае Лідія Ярмошына? А таксама якія падрабязнасці вядомыя пра напад на сілавікоў у Магілёве? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Шакуючыя падзеі ў Магілёве. Там мужчына адбіваўся ножом ад супрацоўнікаў міліцыі. Усё пачалося раніцай. У соцсетках з'явіліся паведамленні відавочцаў, што невядомы напаў на мінакоў і параніў дваіх чалавек. Пазней з'явілася афіцыйнае паведамленне сілавікоў, і аказалася, што параненыя гэта аператыўнікі мясцовага аддзялення Губазік, якія нібыта апазналі мужчыну як датычнага да экстрэміскай дзейнасці і хацелі правесці з ім прафілактычную гутарку. На міліцэйскай мове гэта звычайна азначае затрыманне, але ж усё пайшло не так. Вось цытата ад сілавікоў. Падчас прафілактычнай размовы мужчына раптам дастаў нож і нанёс удары міліцыянтам. Канец цытаты. Мужчыну хутка скруцілі. Міліцыя паведаміла, што акрамя нажа у яго быў з сабой яшчэ і пісталет. Праўда, баявы ці нейкі іншы пакуль невядома. Але ж пытанні да гэтай гісторыі ўсё роўна застаюцца. Напрыклад, застаецца незразумелым, што такое прафілактычная размова, якая праводзіцца проста пасярод вуліцы. Таксама незразумела, ці яе праводзяць міліцыянеры ў форме, якія папярэдне прадстаўляюцца, альбо гэта налёт людзей у спартыўных штанах, якія, аказваецца, з'яўляюцца супрацоўнікамі Губазік. Пакуль што падобна якраз такі на другі варыянт, бо ў першых паведамленнях ад мясцовых жыхароў ніякай гаворкі пра міліцыянтаў не было, а на першых фота можна заўважыць падобна пацярпелага губазікаўца, і ён стаіць не ў міліцэйскай форме, а ў простых джинсах. Але ж у выніку розгалас падняўся на ўсю Беларусь, і на месца здарэння нават экстрана паехаў сам міністр унутраных спраў Іван Кубракоў. Далейшы лёс затрыманага мужчыны залежыць ад таго, як кваліфікуюць яго дзеянні. Калі іх прызнаюць гвалтам у дачыненні да сілавіка, то яму пагражае да 7 гадоў зняволення. Калі вырашаць, што гэта быў замах на забойства, то затрыманы сядзе ў калонію надоўга і атрымае ад 8 да 25 гадоў. Бліц-інтэрв'ю самага малодшага Лукашэнкі. Днямі Мікалай Лукашенко выступіў на канцэрце, дзе граў на раялі. Цяпер жа па БТ паказалі кароткі каментар хлопца пра свой музычны нумар. Праўда, незразумела, ці то Коля тут какетнічае з рэпарцёркай, ці то трохі іранізуе, ці то ён сапраўды такі ў жыцці. Карацей, паглядзіце самі. Вы волнуетесь? Нет. Как настрой? Надо, то буду. Приходится быть уверенным. А как настрой вообще? Настрой? Сделать красивый праздник сегодня, поучаствовать в нем. А подготовка была долгая? Подготовка была не 1 год, если взять все этапы подготовки. Что самое сложное? Вот, Самое сложное начать. как в любом Вы деле. не показываете никому до концерта. Мы вас уже с 6 утра сегодня все смотрим. В вашем случае тоже главное старт. Дарэчы, выступаў Мікалай не адзін, а ў пары са сваёй выкладчыцай па фартэпіяна, ураджэнкай украінскага Ужгарада Аленай Місліўчык-Асташкінай. Раней яны ўжо не раз гралі разам. У студзені 19-го года яны выступалі на цырымоніі ўручэння прэміі за духоўнае адраджэнне, а да гэтага на канцэрце ў Александрыі. Лідія Ярмошына зноў згадала Святлану Ціхановскую. Цяпер Лідію Міхайлаўну, як ветэрана-фальсіфікатара, усё часцей дастаюць пенсіі і запрашаюць на мерапрыемствы, прысвечаныя будучым прэзідэнцкім выбарам. Чарговая такая імпрэза прайшла ў Мінску ў гандлёвым цэнтры сталіца, куды нагналі студэнтаў. На ёй Ярмошына адказвала на пытанні прысутных і сама загаварыла пра Святлану Ціхановскую. Прычым, звярніце ўвагу, не называючы тую па імені. Вот понимаете, вот тут приводили пример кандидатши в президенты 2020 года. Слушайте, я видела людей, которые рыдали, слезы роняли по поводу домохозяйки, примитивной женщины, которая, является совершенно неподготовленным. Я бы ее даже в Центральную комиссию на уровень специалиста не взяла, потому что человек абсолютно не готовый. Но когда она выступала по телевидению, мы потом в Центральной комиссии смеялись. И неужели на это клевали? Ведь ее речь – это был современный пересказ книжки детской Носова, которая называется «Незнайка в солнечном городе». Вот этот и солнечный город она рисовала избирателям, и на это покупались. И из-за этого рыдали даже. Поэтому просто-напросто надо быть умнее, и все.
Падобна, што Святлана Ціханаўская яшчэ доўга не дасць спакою былой лукашэнкаўскай чыноўніцы, бо менавіта рэгістрацыя Ціханаўскай кандыдатам у прэзідэнты і стала той самай ракавой памылкай Лідзіі Ярмошынай і паставіла крыж на яе кар'еры. Акрамя таго, цікава, што Ярмошына згадала савецкіх дысідэнтаў і папалохала прысутных зламанымі жыццямі. В 90-е годы в страну вернулись и Синявский, запрещенный диссидент, и Солженицын, ради литературы которого люди ломали свою судьбу. Их кто-нибудь читает сейчас? Их книги издаются? Никто. То есть нельзя никогда идти за ложными идолами, я хочу сказать. Иначе в противном случае ваша жизнь будет сломана, а вам никто другой судьбы не даст. Вы сами ее строите. Ну і апошні момант. Адметна, што прыхільнікі Лукашэнкі апошнім часам проста перасталі сароміцца сваіх метадаў. Тая ж Ярмошына ўжо не хаваючы кажа, што калі людзі не прыйдуць на выбары, прыйдзецца выкарыстаць адмінрэсурс, каб іх туды загнаць. Должны быть интересные кандидаты, и у них должны быть мощные пропагандистские информационные кампании. Не будет интересно, значит, явка избирателей, ну, скажем так, будет осуществляться с помощью административного ресурса. Выбора другого нет. З'явілася новая версія, чаму Лукашенко раптам пачаў адпускаць палітвязняў. Яе выказаў расійскі апазіцыянер Ілля Яшын. Па яго словах, Лукашенко літаральна абменьвае людзей на дэталі для самалётаў. Цытата. У яго праблема з Белавія, і яму трэба рамантаваць самалёт. Яму патрэбны нейкія дэталі, якія ён не можа атрымаць праз санкцыі. І ён абменьвае жывых людзей на дэталі для самалётаў. Але зразумелая рэч, што ні Марыю Калеснікаву, ні Ціханаўскага, ні Бабарыку, ні на якія дэталі ён не абмяняе. Ну, значыць, Пуцін хай на яго націсне. Яны там потым разбяруцца. Канец цытаты. Ёсць таксама і іншы варыянт. На думку беларускага палітычнага аналітыка Валера Карбалевіча, усё банальна. Лукашенко проста адчувае няўпэўненасць у той сітуацыі, якая складваецца сёння. І адпускаючы палітычных, ён рыхтуе для сябе які-ніякі запасны варыянт, так бы мовіць, запасны аэрадром на выпадак, калі падзеі пачнуць развівацца негатыўна для яго. Карбалевіч звяртае ўвагу, што і рыторыка Лукашэнкі ў бок захаду таксама апошнім часам змянілася. Яна стала ўсё ж не настолькі злобнай і агрэсіўнай, так што аналітык не выключае, што проста тут і цяпер мы назіраем вельмі павольны і плаўны разварот Лукашэнкі ў замежнай палітыцы. Наталья Качанова супраць дальнабойшчыкаў. Чыноўніцу дзіка абурыў адзін цікавы момант, звязаны з працай кіроўцаў. Рэч у тым, што на прыёме Качанавай паскардзілася жанчына, муж якой працуе дальнабойшчыкам за мяжой Беларусі. Жанчына растлумачыла такі нюанс. На радзіме мужчына лічыцца беспрацоўным, адпаведна не плаціць аліменты на дзяцей. Але Качанаву раззлавала не гэта. Вось яе цытата. Чалавек лічыцца беспрацоўным, сядзіць на сацыяльным забеспячэнні, яго сям'я карыстаецца ўсімі сацыяльнымі выгодамі ў Беларусі, а ён насамрэч працуе за межамі краіны. Так быць не павінна. У выніку Качанова заявіла, што бярэ сітуацыю на свой асабісты кантроль, а таксама сказала, што ўжо азадачыла гэтай тэмай ажно 3 міністраў: міністра працы, міністра юстыцыі і нават міністра ўнутраных спраў Кубракова. Так што беларускім дальнабойшчыкам варта падрыхтавацца. Цяпер імі будуць шчыльна займацца ажно некалькі ведамстваў. Пад Мінскам проста на могілках загінуў 17гадовы падлетак. Ён вучыўся ў адным з мінскіх універаў, а ў вольны час падпрацоўваў рабочым, дапамагаў пілаваць дрэвы. Чарговы працоўны дзень скончыўся бядой. Частка дрэва ўпала на галаву хлопца і ад атрыманых траўмаў ён сканаў на месцы. Цяпер у справе разбіраюцца следчыя, і яны ўжо завялі крымінальную справу аб прычыненні смерці па неасцярожнасці. Беларускіх чыноўнікаў працягваюць рыхтаваць да найгоршых варыянтаў развіцця падзей. Цяпер у Віцебску пройдуць чарговыя вучэнні, на якіх будуць дрэсіраваць як сілавікоў, так і работнікаў выканкамаў і ваенкаматаў. Плануецца, што лукашэнкаўцы навучацца супрацьстаяць дыверсантам, ахоўваць важныя аб'екты і фарміраваць атрады народнага апалчэння. Праўда, чыноўнікі заменяць кабінеты на акопы ненадоўга, усяго на 3 дні, з 27 па 30 верасня.
Падрыхтоўка да чарговых выбараў Лукашэнкі нечакана пачалася з беларускіх дзяцей. Спачатку пераемнік Ярмошынай на пасту старшыні ЦВК Ігар Карпенка абвесціў, што ў беларускіх школах пройдуць інфармацыйныя заняткі па выбарчым праве. Што там будуць расказваць, праўда, пакуль невядома. Акрамя таго, нявестка Лукашэнкі Ганна Сялук пачала свой марафон адзінства. Серыю мерапрыемстваў па ўсёй Беларусі ў падтрымку самі ведаеце каго. Стартавала гэтая паказуха таксама са школьнікаў. Цяпер ім прапануюць пісаць сачыненні на тэму, што такое адзінства у рамках конкурса, які арганізоўвае медыякампанія, звязаная з Ганнай Сялук і яе сястрой. Бывае і такое. На мінскім аўтавакзале бяздомны скраў заплечнік у пасажыра, які спаў у чаканні свайго аўтобуса, але працяг аказаўся максімальна нечаканым. У тым заплечніку было $1600 наяўнымі, але ж бяздомны браць іх не стаў. Грошы разам з іншымі рэчамі ён проста выкінуў у найбліжэйшую сметніцу, а затым напіхаў у заплечнік свае пажыткі і пайшоў па сваіх справах. Праўда, дзіўнага злодзея хутка знайшлі і затрымалі. У выніку яго судзілі за крадзеж, і ён атрымаў 3 месяцы арышту. Відэа з беларускай вёскі разарвала TikTok. У пасёлку Ольховая Добружскага района Гомельшчыны была заўважная вось такая картина. Что, ребята, едем, короче, обычная деревня Беларуси. Что тут происходит, я не знаю. Но что-то происходит. Как вам такой интерьерчик? Класс. Што падштурхнула аўтара кампазіцыі на яе стварэнне, невядома, але вёска знаходзіцца зусім побач з украінскай мяжой. Так што, магчыма, стваральнік гэтага ўсяго надта шмат глядзіць тэлевізар. Тым часам ролік сабраў ужо амаль 1 мільён праглядаў, прычым каментатары падзяліліся на 2 лагеры. Першыя захапляюцца і кажуць прыгажосць, а другія жараюць мастаку паказацца ўрачу-псіхіятару. Сумны какосавы эксперымент. Беларус купіў дзецям у Еўраопце какосавы арэх, але той аказаўся гнілым. Тады мужчына вырашыў даведацца, а ці можна ўвогуле знайсці нармальны арэх. І для гэтага ён скупіў усе какосы ў краме. Іх аказалася 18 штук і раскалоў іх на відэа. У выніку з 18 какосаў з'есці можна было толькі адзін, а ўсе астатнія былі гнілымі ці з цвіллю ўнутры. Цікава, што мужчына пайшоў з вынікамі свайго эксперымента назад у краму і кажа, што яму вярнулі грошы без усякіх праблем. Незвычайную істоту знайшла жыхарка Віцебскай вобласці проста на сваім падворку. Насікомая памерам з адкормленага вераб'я аказалася бражнікам. Гэта такое сямейства буйных начных матылькоў. Яны вядомыя сваёй здольнасцю завісаць у паветры і піць нектары з кветак, што робіць іх падобнымі на калібры. Нягледзячы на страшнаваты памер і выгляд, для чалавека гэтыя матылькі цалкам бяскрыўдныя. Знаёмцеся, Радасць Тараканова. Жанчына з такім незвычайным імём і прозвішчам працуе дырэктаркай школы ў Лёзна-Віцебскай вобласці. Прычым прозвішча Тараканова ў яе па мужу. Раней яна была Радасць Сумская. А імя дзяўчыне выбірала мама-філолаг. Яна вычытала, што ў старых дакументах знайшлі незвычайнае рускае мужчынскае імя – Радасны Старабаярскі, а пазней жаночае імя Радасць з'явілася ў Балгарыі. Дарэчы, Радасць Тараканова ўсё жыццё працуе ў школе, але запэўнівае, што вучні так і не прыдумалі ёй мянушку. Маўляў, называюць выключна ветліва – Радасць Васильевна. Вось такія навіны панядзелка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.